Вітаю, сябры! Для мікрафона Іван, а гэта значыць, што вы на канале Тэхнабеларус. Слухайце IT-каст навіны, і гэта ўжо 4-й выпуск падкасту з аглядам цікавых падзей за апошні тыдзень. У гэтым выпуску пагаворым пра цёмныя часы для Intel, жудасныя ўмовы працы ў Apple, самае сучаснае метро і новы браузер Dia. А таксама узгадаем пра рэкордную цану біткоін і штучны інтэлект Grok. Пагналі! Стала вядома, што дырэктар кампаніі Intel Пэт Гелсінгер пакінуў пасаду генеральнага дырэктара з 1 снежня. Да таго ж ён пакінуў і савет дырэктароў кампаніі. Але больш верагодна, што за мяккімі фармуліроўкамі для прэсы хаваецца звычайнае звальненне за нізкія эканамічныя паказчыкі. Па прагнозах аналітыкаў, у гэтым годзе Intel упершыню з 1986 года працуе са стратай, якая складзе амаль $3,5 мільярды. У 2023 годзе выручка Intel упала да 54 мільярдаў, прыкладна на траціну з таго моманту, як Гелсінгер узначаліў кампанію. З-за эканамічных праблем кампанія зрэзала дывідэнды і абвясціла аб скарачэнні яшчэ 15 000 чалавек у межах плана па зніжэнні выдаткаў на 10 мільярдаў, а таксама адклала будаўніцтва некалькіх заводаў. Што цікава, Пэт Гелсінгер амаль усё сваё жыццё прысвяціў кампаніі Intel, пачаўшы працаваць там з 18 гадоў. Ён быў вядучым архітэктарам працэсара 8486 4-го пакалення, прадстаўленага ў 1989 годзе. У 32 гады ён стаў самым маладым віцэ-прэзідэнтам у гісторыі Intel, а пазней тэхнічным дырэктарам. Аднак яго 5-гадовы план па выпраўленні курса кампаніі, які ён прапанаваў, стаўшы дырэктарам Intel, да чаканага выніку не прывёў. Сам жа план змяшчаў адным з пунктаў будаўніцтва вытворчых заводаў у США і за мяжой, што павінна было дапамагчы кампаніі да канца дзесяцігоддзя нагнаць канкурэнтаў – тайваньскую TSMC і паўднёва-карэйскую Samsung. Але будзем шчырымі, канкурэнты ў выглядзе іншых кампаній тыпу Nvidia у шапку таксама не спалі, таму заканамерна, што хтосьці павінен быў апынуцца на апошнім месцы. І гэтым разам не пашчасціла менавіта Intel. Кампанія Apple вядома як адна з кампаній, што вельмі адказна ставіцца да прыватнасці карыстальнікаў. Пра гэта заяўляюць як самі прадстаўнікі Apple, так і іншыя людзі, хто карыстаецца прадукцыяй кампаній, і нават незалежныя эксперты. Я тут не скушу, бо нават падчас распрацоўкі праграм для экасістэмы Apple у мяне дупа пячэ ад колькасці тых палак, што яны ўстаўляюць у калёсы распрацоўшчыкам, як толькі заходзіць гаворка пра асабістыя даныя карыстальнікаў. Часам гэта перавышае ўсе разумныя межы, але былы супрацоўнік Амар Бхакта не згодны з гэтым і нават падаў на кампанію ў суд за тое, што яна адсочвае дзеянні супрацоўнікаў як на працы, так і дома, парушаючы правы на асабістае жыццё. У позве да кампаніі пазначана, што Apple патрабуе ад працаўнікоў выкарыстоўваць асабісты iPhone для працы, усталёўваючы на іх дадатковыя праграмы, якія даюць кампаніі доступ да асабістай інфармацыі, такое як электронная пошта, фатаграфіі, відэа, нататкі і даныя аб месцазнаходжанні. Для супрацоўнікаў экасістэмы Apple гэта не абгароджаны сад, гэта турэмны двор, паноптыкум, у якім супрацоўнікі як на працы, так і па-за ёй заўсёды знаходзяцца пад усевідушчым вокам Apple, гаворыцца ў заяве Бхакці. Вядома ж, прадстаўнік Apple назваў абвінавачанні Бхакці неабгрунтаванымі. Цяжка ў гэтай спрэчцы знайсці праўду, бо яна ёсць з абодвух бакоў. Кампанія, дзе працуе шмат людзей, баіцца, каб інфармацыя не патрапіла да канкурэнтаў ці журналістаў раней патрэбнага. З іншага боку, па-за працы сапраўды хацелася б не мець кантролю, але гэта і так немагчыма. Не Apple, дык астатнія сочаць і нават без лішніх дазволаў. У Саудаўскай Аравіі адкрылі самае сучаснае ў свеце метро. Здавалася б, ну што такога? Вунь у Мінску хутка таксама новыя 3 станцыі адкрыюць. А тым і дзіўна, што пабудавалі і запусцілі адразу ўсе 45 станцый. Уся сістэма складаецца з 6 ліній працягласцю 176 кіламетраў, на якіх размешчаны 85 станцый. Набягучы стан, метро Эр-Рыяда з'яўляецца адным з найбуйнейшых у свеце. І, магчыма, адзінае метро такіх памераў, якое пабудавалі ў адзін этап. Праект абышоўся ўраду краіны ў $23 мільярды. На сённяшні дзень адкрыты 3 з 6 ліній і 45 станцый. Яшчэ 3 лініі адкрыюцца цягам 2 месяцаў. Новая транспартная сетка, акрамя метро, будзе ўключаць яшчэ і 80 аўтобусных маршрутаў і каля 3000 прыпынкаў для іх. Лічбы ўражваюць, але былі б грошы. Можна не такое зрабіць. Дарэчы, калі зайшла гаворка пра грошы, я лічу важным нагадаць, як важна падтрымліваць беларускіх аўтараў, што ствараюць кантэнт па-беларуску, тым самым дапамагаючы папулярызацыі нашай мовы і культуры. Таму закіньце даляр, еўра, злоты ці што у вас там ёсць на каву аўтарам, якіх вы глядзіце ці слухаеце. Ім будзе вельмі прыемна. Як нам вядома, браузер Arc ад браузернай кампаніі быў зачынены. І што цікава, яшчэ ў кастрычніку CEO Джош Міллер распавядаў, што яны працуюць над нечым рэвалюцыйна новым. І гэта не Arc, і нават не Arc 2. І вось зусім нядаўна з'явілася новае відэа, дзе расказваецца пра браузер Dia, які будзе цалкам працяты тэхналогіямі штучнага інтэлекту. Я паглядзеў відэа, і прадукт вельмі падобны на той, што намагаецца зрабіць Apple са сваім Apple Intelligence, але ўсё ў межах браузера, і гэта сапраўды цікава. Так ці інакш, браузер гэта акно ў інтэрнэт, але мы ім карыстаемся на адсоткаў
10-20, ну як пра мозг звычайна кажуць. Адчынілі старонку, нешта пачыталі, што ўбачылі і закрылі. У выпадку ж DIA штучны інтэлект будзе мець на ўвазе ўвесь бягучы кантэкст і зможа зрабіць нейкія задачы па першаму ж запыту. Нешта падобнае зараз адбываецца і з GitHub Copilot, які разумее, які код у цябе адчынены. Ён нават чытае каментарыі, што пішаш у кодзе, і прапануе менавіта тое, што ты запісаў быццам бы для сябе. Гэта вельмі зручна, і калі перанесці такі ж вопыт на браузер, карыстацца інфармацыяй стане значна прасцей. У цікавыя часы жывем. Пра падзеі, што правялі да росту курсу біткоін, я ўжо распавядаў у другім выпуску ITCast навін, але гэтым разам манета ўзлезла на новую вяршыню, пераадолеўшы адзнаку ў $100 000 за адзінку. На біржы Binance была зафіксавана цана ў $100 184. На фоне росту цаны біткоіна пачалі таксама расці і акцыі кампаній, што займаюцца майнінгам і гандлем крыптавалютамі. Пасля піку цана крыху знізілася, але апошнія графікі паказваюць паступовы рост і, верагодна, хутка пабачым новыя рэкорды. Колькі локцяў скусана з-за памылак прошлага, я нават не ўяўляю. А на месцы таго хлопца, што судзіўся з брытанскімі ўладамі за выкінутага дыска з 1000 біткоінаў, я прыдлёўку ўжо весь сметнік перакапаў бы. Калі вы, як і я, небагаты крыптамагнат, то для вас добрыя навіны. Штучны інтэлект ад кампаніі XAI, Grok, той самы, што ўбудаваны ў Twitter, цяпер бясплатны для ўсіх карыстальнікаў. Аднак ёсць абмежаванні на выкарыстанне бясплатнай версіі. Можна рабіць да 10 запытаў кожныя 2 гадзіны і аналізаваць да 3 выяў на дзень. Падобна, што XAI падстрайваецца пад сваіх канкурэнтаў OpenAI і Anthropic, якія працуюць па мадэлі фрыміум, дазваляючы бясплатна карыстацца паслугамі, але ў абмежаваным аб'ёме. Я не адразу змог ім скарыстацца, бо на ўсе мае запыты быў адзін адказ, што сістэма перагружана, паспрабуйце пазней. Пад вечар усё ж пачаў нешта адказваць. Цяжка сказаць, наколькі ён добры, аднак пакуль па манеры адказаў ChatGPT мне падабаецца больш. Але што можа стаць той самай кілер-фічай, дык гэта магчымасць даставаць актуальную інфармацыю адносна трендаў напрост з Твіттера. Пішыце ў каментарыях пра вашы ўражанні, калі ўжо спрабавалі. На сёння бадай скончым, бо і так доўга атрымалася. Звычайна я цэліў у 5 хвілін, а тут нешта нагаварыў. Падпісвайцеся на мае іншыя старонкі ў сацыяльных сетках. Мне прыемна і вам карысна даведацца пра нешта новае і цікавае. Гэты ж выпуск дасылайце сябрам і давайце падтрымліваць беларускую мову разам. Не развітваемся і да новых сустрэч!